4 сакавіка 2022 года у Дзяржаўным музеі гісторыі беларускай літаратуры адбылося адкрыццё часовай літаратурна-дакументальнай экспазіцыі «Таямніцы дзеда Кандрата», прысвечанай стагоддзю пачатку творчай дзейнасці народнага пісьменніка Беларусі Кандрата Крапівы. Праект рэалізаваны пры ўдзеле Нацыянальнага гістарычнага архіва Беларусі, Нацыянальнага архіва Рэспублікі Беларусь, Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі, філіяла гасцёўня Владзіслава Галубка Нацыянальнага гістарычнага музея Рэспублікі Беларусь, Беларускага дзяржаўнага архіва музея літаратуры і мастацтва, Цэнтральнай навуковай бібліятэкі імя Якуба Коласа Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі. Это той чалавек, прыклад якога можа служыць усім нам, беларусам, як можна працаваць, як можна жыць, як можна праслаўляць свой родны край, сваю радзіму, сваю бацькаўшчыну. Кандрат Крапіва – байкапісец, драматург, паэт-сатырык, празаік, вучоны-лінгвіст, грамадскі дзеяч, акадэмік. Творчасць пісьменніка непасрэдна і непарыўна звязана з лёсавызначальнымі падзеямі 20-го стагоддзя. Дэвізам усяго яго жыцця былі словы, якія цяпер выбіты на яго надмагіллі. Мною валодала жаданне ўмяшацца ў жыццё і сёе-тое ў ім паправіць. Байкі – адна з вяршыняў у творчасці Кандрата Крапівы. У гэтым жанры праявіліся яго выдатныя якасці народнага філосафа і гуманіста. У ім ён змог аб'яднаць надзённыя вобразы часу з глыбіннымі праблемамі агульначалавечай маралі, з адвечнымі духоўнымі каштоўнасцямі. Яны і сёння зачароўваюць сваёй мудрасцю і прыгажосцю мовы. У класічны фонд беларускай літаратуры ўвайшлі байкі паэта Коршун і Цецерук, дыпламаваны баран, ганарысты парсюк, сава, асёл і сонца і многія іншыя. Кінь дурная, бо зганю, дед тут бабе каже. Ти поможеш тут коню, як хворобі каже. Ах, ти ёлупень старий, баба деда лая. Ти тут стой хочеш згори, мне беда малая. І наскок з колес на бок. А коня, як чорт понес, де вже лисиной. Прадметны шэраг экспазіцыі прадстаўлены матэрыяламі з фондаў музея і прадметамі устаноў партнёраў. Рукапісы, фотаздымкі розных гадоў, дакументы, сувеніры, асабістыя рэчы, кнігі. Дапоўнілі выставу матэрыялы з сямейнага архіва пісьменніка, якія ніколі раней не экспанаваліся. Наведвальнікі пазнаёміліся з асноўнымі этапамі жыццёвага і творчага шляху Кандрата Кандратавіча, праявамі і таямніцамі яго шматграннага таленту. Так, напрыклад, сярод іншага, пісьменнік паўстае як выдатны знаўца мовы. Напісаная пісьменнікам кніга філалагічных загадак амонімаў «Загадкі дзеда Кандрата» адрасавана пакаленням беларускіх дзетак, каб яны не гублялі цікавасці да роднай мовы. Паводле гэтага выдання для маленькіх наведвальнікаў выставы сумесна з праектам «Скарбонка гульняў» распрацаваны інтэрактыўны дадатак «Настольная гульня «Загадкі дзеда Кандрата». Экспазіцыя будзе цікава шырокаму колу наведвальнікаў розных узроставых катэгорый. Выстава будзе працаваць цягам года. Шчыра запрашаем!